этот п'есу ператварыў у кінасцэнарый. У мяне была мара зняць кіно. Можа, я еще зніму той фільм. Асобы. Машека – вольны рыбак. Любава – нявеста Машекі. Яруня – сябра Машекі, Каліна – сяброўка Любавы. Раман – князь Друцкі. Дзеянне адбываецца ў другой палове 13 стагоддзя у Прыдняпроўі. Пралог. Манаскі скіт у чорным лесе паблізу Магілёва. Сонечны летні ранак. Удалечыні відаць абрысы гарадскога замка. На паляне перед скітам сядзіць за імправізаваным сталом монах Аўрамка і нешта піша гусіным пяром. Аўрамка зачытвае толькі што напісаную фразу. Гэты кароткі летапіс горада Магілёва ад року 1267, калі над Дняпром быў пабудаваны драўляны замак, да дня сённяшняга пісаў раб Божы Аўрамка. Адкашляўшыся, працягвае. Року 1280 ад нараджэння Хрыстова, адкладае пяро. Дзякуй табе, Божа, што дазволіў мне скончыць маю працу. Прыйдуць пасля мяне іншыя летапісцы, напішуць пра іншых людзей да іншыя падзеі, але ўсе яны будуць маладзейшыя за горад, будуць ягонымі дзецьмі, а я ж старэйшы, я відавочца, сведка ягонага нараджэння. Зноў закашліваецца, гэтым разам надоўга. На паляне з'яўляецца дзяўчынка з кошыкам у руках. Заўважыўшы, што Аўрамка кашляе, падбягае да манаха і вымае з кошыка глячык з малаком. «Зараз, Аўрамка, я дам табе малака!» Здымае з глячыка анучку і частуе манаха малаком. «Я ведаю, оно табе дапаможа!» Аўрамка, напіўшыся малака, кажа: «Дзякуй, радасць мая, сам Бог мне цябе прыслаў». «Не!» – смяецца дзяўчынка. «Не, мяне прыслала маці. І апрача малака перадала табе крыху ежы». Аддае манаху кошык. Аўрамка, зазірнуўшы ў кошык: «Крыху ежы? Ды з гэтых прысмакаў мая душа ніколі не трапіць у рай. Твая маці вельмі смачна гатуе, Любава. Перадай ад мяне вялікі дзякуй. А як пажывае бацька?» Дзяўчынка адмахваецца: «Ай, налавіў рыбы ды павёз у горад прадаваць». Сядае на паваленае дрэва. «Што ты мне сёння раскажаш, Аўрамка? Пра Ефрасіню Полацкую, якая падарожнічала ў святую зямлю? Ці, можа, пра Меркурыя Смаленскага, як ён трымаў у руцэ сваю адсечаную галаву, калі біўся з татарамі?» Аўрамка выбіраецца з-за стала і сядае побач з дзяўчынкай. «Гэтыя гісторыі ты ўжо ведаеш на памяць. Сёння я раскажу табе пра разбойніка Машеку». Дзяўчынка ўсхопліваецца ад радасці на ногі. «Нарэшце, нарэшце, нарэшце! Значыцца, я ўжо дарослая?» «Чаму? А я даўно прасіла бацькоў расказаць мне пра Машеку. Але яны толькі хмурыліся ды адказвалі: калі падрасцяш». Аўрамка, пагледзеўшы на дзяўчыну, кажа: «Можа, і я пачакаў бы яшчэ пару гадкоў. Але, баюся, у мяне іх попросту няма. Таму будзем лічыць, што ты ўжо дарослая, Любава». А потым дадае задумліва: «З чаго б гэта толькі пачаць?» Дзяўчынка патрабавальна: «З самага пачатку». «Ну, добра, слухай. Жыў некалі ў полацкім багародзіцкім манастыры адзін манах, якому не сядзелася ў келлі і які упарта шукаў прыгод на сваю неразумную галаву. Прадстаўце, прыгожае месца на беразе Дняпра, амаль да самай ракі падступае дубовы гай, на траве ляжыць да гары днішчам вялізны човен. Вечарэе, вее лёгкі ветрык, у гаі ляніва спяваюць птушкі. Уздоўж берага брыдзе манах Аўрамка. Убачыўшы човен, спыняецца, пераводзіць дух. О,
Пашанцавала табе, брат Аўрамка, дабрацца засветла да чалавечага жытла. Дасць Бог пераначуеш у якога рыбака, а можа і вячэрай гаспадар пачастуе. Прысаджваецца на перавернуты човен і любуецца наваколлем. Божа, які цудны сусвет ты стварыў. 7 дзён працаваў, а я ўсё жыццё дзіўлюся і не нарадуюся. Якая ласкавая сонейка, якая прыгожа спяваюць птушкі. Каюся, Божа, у дарозе моя грэшная душа пачуваецца лепей, чым за манастырскімі сценамі. Праўда, айцец ігумен палохаў, што дарога да Кіева небяспечная і ў лясах водзіцца шмат дзікіх звяроў і нават разбойнікі сваволяць. Але хто паверыць у гэтыя страхі, калі навокал такая прыгажосць і благаславенства? Здаецца, калі і выйдзе зараз з лесу дзікія бестыя, то запытае чалавечым голасам: «Што, браце Аўрамка, ляпата?» «Ляпата», адкажу я, ох, ляпата. З лесу чуваць мядзвежы рык, цяжкія крокі, пралізвае дзявочы віскат. Аўрамка спалохана: «Ай, наклікаў такі бяду, які чорт мяне з язык пацягнуў. Ох, Аўрамка, не сядзіцца табе ў келлі, шукаеш прыгод на сваю неразумную галаву». Азірнуўшыся па баках, Аўрамка хаваецца за човен. З дрэў выбягае Любава, услед за ёй цяжка тупае Машэка, які ўдае мядзведзя. Любава: «Мядзведь, мядзведь!» Мядзведь. Машэка рабе, як мядзведь. У, і тупае нагамі ідзе да Любавы. Любава жартаўліва лямантуе: «Людзі добрыя, ратуйце бедную дзяўчыну. Упадабаў мяне калматы гаспадар лесу і цягне да сабе ў глухую бярлогу, хоча мяне цалаваць, абдымаць, хоча дзетак са мной нараджаць, не то зверанятак, ці то дзіцянятак». Збіраецца на човен. Машэка пагрозліва і набліжаецца да човна, размахваючы рукамі, нібыта мядзведь. Любава заламвае рукі: «Дзе ты? Дзе ты, добры малойцы, адважны паляўнічы, уратуй прыгажуню Любаву ад страшнага звера, вярні да татулі да матулі». Робіць выгляд, што нацягвае лук і выпускае ў Машэку уяўную стралу. Машэка крычыць: «О!» Хапаецца за сэрца, працятая стралой, і падае нежывы на землю. Брык! Любава скарагаворкай: «Забіў адважны паляўнічы мядведзя, вызваліў прыгажуню Любаву». Любава саскоквае з човна, падбягае да Машэкі, нахіляецца над ім і прыкладвае вуха да сэрца. З човна высоўваецца на імгненне галава здзіўленага Аўрамкі і зноў знікае. Любава зноў заломвае рукі і лементуе, змяніўшы інтанацыю: «А што ж ты, акаяны малойца паляўнічы, нарабіў? Навошта ты майго мілага мядзведзя забіў? Я ж яго кахала, мілавала, на яго калматага татулю-матулю прамяняла. Хто цяпер мяне будзе цалаваць, абдымаць? Каму я дзетак у глухой бярлогі буду нараджаць?» Любава падае, як нежывая, на грудзі Машэку. З човна зноў паказваецца на імгненне галава Аўрамкі, канчаткова збітая з панталыку. Машэка ажывае, пяшчотна абдымае Любаву і прызнімаецца разам з ёй зямлі. «Я жывы, Любава!» Любава ўзрадавана: «О, мой мілы мядзведь жывы!» І асыпае Машэку пацалункамі. «Любава, — кажа Машэка, — я хачу, каб гэта сталася праўдай». «Хочаш на праўду ператварыцца ў мядзведзя?» — пытаецца Любава і смяецца. «Не, я хачу, каб у нас з табой быў дом, дзеткі. Калі мы ўжо згуляем вяселле?» Любава вызваляецца з абдымкаў Машэкі і зноў забіраецца на човен. «Ай, Машэка, не прыспешвай мяне». Машэка ўзнімаецца на ногі і падыходзіць да дзяўчыны. «Нават маладзейшыя за нас даўно пажаніліся. Паглядзі на мяне. Людзі ў вёсцы дражняць мяне бабылём». А потым дадае з крыўдай: «Можа, ты не кахаеш мяне, Любава?» «А каго я кахаю, Машэка? Ты мне самы блізкі чалавек на свеце. Тады чаму ты не хочаш узяць шлюб?» «Скажы, Машэка, — кажа Любава, адводзіць погляд ад Машэкі і ўглядаецца ўдалеч, — табе ніколі не хацелася пакінуць нашу вёску,
пабачыць далёкі свет, і каб свет цябе пабачыў. А навошта пакідаць тое месца, дзе ты шчаслівы, пытаецца Машэка. Мяне тут усе з маленства ведаюць і паважаюць, і я таксама добра ведаю і шаную ўсіх сваіх суседзяў. Я цябе шчыра кахаю, Машэка, кажа Любава ціха. Але я баюся. Каго? Мяне? Здзіўлена кажа Машэка. Не, я баюся твайго кахання. А раптам мяне пачуццё да цябе знікне, я пакахаю іншага. Я заб'ю яго, а потым цябе, кажа Машэка і ўзнімае свае кулакі. Вось бачыш, маё пачуццё да цябе лёгкае, радаснае, як летні ветрык. Тваё каханне, як шалёны ўраган, яно здольна знішчыць свет. Машэка, памятаўшыся з адчуваннем віны. Не слухай мяне, любая, расціскае кулакі. Гэтыя рукі ніколі не зробяць табе крыўды. Няхай іх баяцца дзікія звяры ды ліхія людзі. Любава, павесялеўшы. О, так у цябе моцныя рукі, мілы. Але ці ты здолееш ты імі ўтрымаць мяне, такую лёгкую і зменлівую? Машэка працягвае рукі да Любавы, дзяўчына гарэзліва адхіляецца, ажно пакуль не падае незнарок з чоўна проста на аўрамку. Машэка, Любава! Любава схопліваецца на ногі. Машэка, тут нехта ёсць. Чакай, я яму зараз, заносіць кулак, а аўрамка ўсхопліваецца на ногі. Не трэба мяне біць. Машэка і Любава здзіўлена глядзяць на аўрамку. Ты што, манах, сачыў за намі? Крый Божа, такі грэх. Я проста схаваўся ад мядведзя, ну а потым мне было неяк неёмка паказвацца. Аўрамка сарамліва апускае вочы, Любава весела смяецца. Машэка кажа, адкуль ты ўзяўся ў нашых мясцінах, Божы чалавек? А я аўрамка, полацкі монах, іду па даручэнню нашага айца ігумена ў Кіеў, у святыя пячоры. З дзіцячай непасрэднасцю дадае. Убачыў човен, узрадаваўся, думаю, значыць, недзе побач ёсць чалавечае жытло, можа, хто пусціць пераначаваць, дасць скрынку хлеба. І што з ім рабіць, кажа Машэка да Любавы. Альбо ўтапіць, кажа Любава за магільным голасам. Потом кідае гарэзлівы погляд на монаха, які пры гэтых словах жагнаецца. Альбо пусціць на начлег і накарміць сытнай вячэрай. Машэка даў рамкі строга. Ты сапраўды не падглядаў за намі? Як на поведзе скажу. Праўда, я ўсё чуў. Буду маліцца за ваше шчасце, дзеці. Добра, монах, кажа Машэка. Хадзем да мяне. Я рыбак Машэка, гэта мой човен. Пачастую цябе сапраўднай дняпроўскай юшкай. Няхай Бог узнагародзіць цябе за дабрыню, Машэка. Любава, ідзеш з намі? Не, кажа Любава, я пачакаю каліну. То мы з Ярунем вас неўзабаве знойдзем. Пакатаемся па рацэ, калі надвор'е не зменіцца, кажа Машэка, а потым да аўрамкі. Хадзем, Божы чалавек. Машэка за аўрамкай зыходзяць. Любава сядае на човен і зацягвае нехітрую дзявочую песню. А на возеры ды на сіненькім рыбак рыбку ловіць. Яго чаўночак белакрылінкі па вадзіцы бродзіць. Усхапіліся ветры буйныя, воду скалыхнулі. Майго мілога маляваненькі чаўнок абярнулі. Ой, не жалка мне таго чаўночка, не жаль малявання, толькі выплымі к майму беражочку ты маё кахання. Да берага падплывае човен, з якога выходзіць ваявода Бокша і візантыйская куртызанка Феадора. Любава не адразу іх заўважае і таму спявае песню да канца. Феадора захоплена. З такім голасам можна зрабіць бліскучую кар'еру пры візантыйскім двары. І з такім прыгожым тварыкам таксама.
Не толькі пры візантыйскім, кажа Богша. Любава, адчуваючы сябе няўтульна. А я не пачула, як вы падплылі. Наш адважны ваявода спачатку было падумаў, кажа Феадора, што гэта дняпроўская наяда забаўлівае ў сваёй сеці і ледзь не павярнуў назад. Праўда, Богша? Богша кідае нядобры погляд на Феадору і мармыча нешта невыразнае. Я лепей пайду, кажа Любава, і саскоквае з чоўна. Пачакай, дзяўчына. Як цябе завуць? Любава. Феадора падыходзіць да Любавы, здымае свае рукі бранзалетку і працягвае дзяўчыне. Вазьмі, Любава, гэтую ўзнагароду за тваю цудоўную песню. Любава бярэ бранзалетку, разглядае яе. Прыгожая бранзалетка. Пераводзіць позірк на Феадору. Ты таксама прыгожая, пані, і апранута не па-тутэйшаму, працягвае бранзалетку Феадоры. Дзякуй, але я спявала не дзеля ўзнагороды. Прабач, калі мои словы тебе пакрыўдзілі, кажа Феадора, але бранзалетку вазьмі. Адводзіць ад сябе руку Любавы. Гэта падарунак ад чыстага сэрца. Калі вернеш, пакрыўдзіш мяне. Падарунак? Задумліваецца Любава на хвіліну. А як тебе завуць, пані? Феадора, я родам з Візантыі. Любава здымае шыі пацеркі і працягвае візантыйцы. Феадора, прымі ад мяне гэтыя пацеркі на памяць пра нашу сустрэчу. Феадора на хвіліну губляецца, але потым прымае пацеркі і сур'ёзным выглядам разглядае іх. Проста, але з густам. Чапляе пацеркі сабе на шыю. Дзякуй, Любава. Хто ведае, можа, яшчэ сустрэнемся. На ўсё воля Божья, кажа Любава, схіляе голову у лёгкім паклоне і сыходзіць. Богша кажа асуджана да Феадоры. Лёгка ты раскідваешся князькімі падарункамі, Феадора. Бранзалетка, відаць, каштоўная? Гэтую каштоўнасць падараваў мне не князь Роман, кажа Феадора. А хто, хацелася б ведаць? Бранзалетку я атрымала некалі ў падарунак ад візантыйскага палкаводца Міхала Палеалога. Я чула, ён выгнаў такі з краіны лацінян і стаў імператарам. О, кажа Богша з іроніяй, ты была каханкай будучага імператара? Прабач, а я думаў, што бранзалетка і мноства іншых каштоўнасцяў перапалі табе ад князя Льва Галіцкага, а можа, хана Менга Цімура? Феадора раздражённа. Ты выкрыў мяне з княжскага шатра і прывёз сюды, каб даведацца пра бранзалетку, Богша? Ты не баішся гняваць Романа? Я хачу даведацца, кажа Богша, каму ты служыш, візантыйская лялька. Для каго шпігуеш? Хапае Феадору за руку і моцна сціскае запясце. Хто загадаў табе падгаварыць Романа адмовіцца ад будаўніцтва замка? Каму перашкаджае крэпасць на Дняпры? Феадора вырывае руку. А каму служыш ты, ліцвінскі воўк? Новоградскому князю Шварну, але яму твоя крэпасць замінае ваяваць Русь. Полацкому князю Ізаславу, але як ён будзе хадзіць на бранскія землі? Можа, смаленскому князю Фёдору, але як яму рабіць набегі на Літву? Богша, кажа здзекліва Феадора, я не разумею, каму воўгуле, акрамя цябе, патрэбна гэтая крэпасць. Супакойся і дай ім магчымасць без перашкодаў пазабіваць адзін аднаго. А тутэйшыя людзі, кажа Богша. Ты забылася пра іх, Феадора? Тутэйшыя людзі дзікуны. Іны жывуць у лясах і балотах. Ім не патрэбны замкі і крэпасці. Значыць, працягвае Богша задумліва, тваі гаспадары сядзяць у Залатой Ардзе. Перад набегам бурудуе татарскі хан загадаў Данілу Галіцкаму добраахвотна знішчыць крэпасныя сцены сваіх гарадоў. А цяпер што? Рыхтуецца новы паход? На Русь? На Літву? Уважліва глядзіць у вочы Феадоры. Не разумею, паціскае плечыма Феадора. Пра што ты гаворыш, ваявода? Абодва мы сумленна служым дробнаму кудруцкаму князьку, далёкаму ад вялікай палітыкі. Не твая і не моя віна, што Роман да шаленства любіць заморскія віны, пародзістых коней ды прыгожых жанчын. І зусім не цікавіцца ўзвядзеннем замкаў ды будаўніцтвам гарадоў. Ведаеш, працягвае Феадора, азіраецца па баках, я ахвотна вярнулася ў княжскі шацёр і забылася пра нашу непрыемную размову. А ты упэўнена, Феадора, што вернешся ў княжскі шацёр і Богша бярэцца за меч? Хочаш забіць мяне, Богша?
А як ты растлумачыш князю Роману маё знікненне? Недзе ў гэтых мясцінах, кажа Богша, і сочыць за рэакцыяй супрацоўніц, знаходзіцца логава разбойніка Гвазда. Хцеваму разбойніку спадабаліся твои дыаменты, а можа і ты сама? Вось он і выкраў цябе з княскага лагера. Падабаецца табе такое тлумачэнне? Ты забыўся пра дзяўчыну, якая бачыла нас разам. Вядома, Светку таксама можна забіць, але ж бранзалетка! Напэўна, ўжо ўся вёска ведае пра шчодры падарунак заморскай прынцэсы. І пераможна усміхаецца. Бывай, ваявода! Феадора праходзіць паўз ваяводу, прыгае ў човен і адштурхоўваецца веслом ад берага. Богша глядзіць услед Феадоры. Пракляцце! Спрытная курва! Пакуль князь дзеліць з табой ложак, я бессільны, але ўпадабанні князя хутка змяняюцца, Феадора. І, здаецца, я ведаю, як іх змяніць. З'яўляюцца Машэка і Яруня, заўважаюць Богшу і насцярожана вітаюцца з ім. «Здаровы, малойцы!» – кажа Богша. «Гэта ваш човен?» – паказвае на перавернуту вверх днішчам човен. Машэка відпавядае. «Можа і наш. Перавазіце на той бераг. Я добра заплачу». «А ты чалавек кім будзеш?» – пытае Яруня, разглядвае Богшу. «Па выгляду княскі дружыннік, можа нават баярын?» «Я княскі ваявода заставы на Дубравенцы, а вы чые будзеце?» «Мы вольныя людзі, рыбакі. Гэта Машэкаў човен», – паказвае Яруня на сябра. Богша разглядвае Машэку і кажа. «Такому асілку на мядзведзе сам-насам хадзіць, а не рыбу ў сеці лавіць». «А Машэка і з рыбай, і з медвядзьмі управляецца», – азіраецца па баках. «А ты не бачыў, ваявода, нашых дзяўчат? Абяцалі нас ля гэтага чоўна чакаць, і няма? Можа, ты іх выпадкова настрашыў?» «Хай бы только паспрабаваў», – кажа Машэка ціха. «Бачыў адну і нават слухаў», – кажа Богша. «Вельмі прыгожа спявала, але засаромілася і уцекла. Гэта Любава, Машэкава невеста!» Зноў азіраецца па баках. «А дзе маю каліну чарці носяць?» Богша, разглядваючы Машэку. «Спрытны ты хлопец, Машэка, і човен у цябе ёсць, і невеста. А ці чулі вы, малойцы, што мы збіраемся крэпасць рубіць на сутоку Дубравенкі і Днепра?» «Чулі, кажа Яруня, але што нам да гэтага? Гэта справы княскія». «Памыляешся, хлопча. Будзе замак, будзе горад, а я горад, то і рамёства, гандаль будзе вам. Рыбакам каму свой улоў прадаваць. А не дай Бог надыдзе вораг, не па лясах ды па лодах, як зайцы будзеце хавацца, а за крэпаснымі сценамі, як сапраўдныя мужы бараніцца. Прыходзьце да мяне, як распачнецца будаўніцтва. Мне такія асілкі патрэбны». Яруня зацікаўлена. «А ці добрая будзе плата за працу?» «Не пашкадуеце, слова гонару. Накупляйце падарункаў сваім прыгажуням невестам, ды яшчэ і на жыццё застанецца». «А што, Машэка?» Яруня глядзіць на сябра. «Я хоць зараз?» Машэка пераварачвае човен і спускае на ваду. «Ты казаў, баярын, табе на той бераг трэба». Праз тыдзень на тым самым месцы, раніца, на перавернутым чоўне сядзіць Любава і Каліна. Любава задумліва ўглядаецца ўдалеч, а яе сяброўка круціць у руках бранзалетку Феадоры. «Раскажы яшчэ раз, проста зняла з рукі і табе падаравала?» «Так?» – абыякова кажа Любава. «Проста зняла і падаравала». «Не тутэйшага майстра праца», – Каліна разглядае бранзалетку. «Уяўляеш, колькі такая бранзалетка каштуе? Якраз вам з Машэкам на вяселле падарунак». «Ой, не ведаю, Каліна, калі тое вяселле будзе. Зато я ведаю. Вось вернуцца Машэка з Ярунем з будаўніцтва замка і згуляем 2 вяселлі разам, як дамаўляліся. Толькі б мой не завёў сабе якую кралю, надта ён ласы на чужыя кілбасы, ніколі не пра мяне, каб каторую не маладзіцу не абняць, не ўшчыкнуць. Добра табе. Машэка нават не глядзіць у бок іншых дзяўчат». Любава глядзіць на сяброўку і пытае. «Кахаеш Яруню?» «Кахаю. Хоць ён шалапут гэтага і не заслугоўвае». Любава.
думаючы пра сваё. Адкуль ты ведаеш, што ты кахаеш? Дзівачка! Такое душой адчуваюць. Як убачу яго, маё сэрца адразу і затрапечацца, як у злоўленай птушкі. А ў цябе з Машэкам хіба іначай? Іначай. Няма ў мяне нікога мілейшага і раднейшага за яго. Калі ён побач мне так спакойна, так утульна, ведаю, што нічога злога са мной не здарыцца, ніхто мяне не пакрыўдзіць. Але маё сэрца не трапечацца, як у злоўленай птушкі. Але ж ты яго кахаеш? Недоуменно пытае Каліна. Кахаю, толькі што? Толькі што я ведаю пра каханне, Каліна? Пра жыццё, пра людзей, пра свет за нашай вёскай. Вось я штодня гляжу з гэтага месца на Дняпро і бачу той самы краявід, і ніколі не даведаюся, што там, за паваротам ракі. Такі самы краявід? Не падабаюцца мне твои думкі, сяброўка, і настрой твой мне не падабаецца. Ты такая шчаслівая, Любава, жаніх у тебе лепшы ў ваколіцы, заморская прынцэса табе падарункі дораць. Як ты думаеш, ці няма ў яе яшчэ адной непатрэбнай бранзалеткі? Любава усміхаецца. А ты часцей прыходь на бераг Дняпра, раптам з туману выплаве човен, а ў ім князёўна з падарункамі. Альбо князь, добавляе Каліна. Скрыквае. Зірні! Хапае сяброўку за руку і паказвае у бок ракі. Да берага прычальвае човен, з яго выходзяць князь Раман і ваевода Богша. Князь Раман яшчэ малады, вельмі прыгожы мужчына, але на ягоным арыстакратычным твары ўжо адбілася пячатка стомленасці і перасыту жыццём. Богша, убачыўшы Любаву: «Табе пашанцавала, княжа, яна тут». «Але каторая з іх?» – кажа Раман з усмешкай. Потым спыняе Богшу, які хоча паказаць на Любаву. «Пачакай, я сам адгадаю. Не адгадаю, значыць, не лёс». Раман падыходзіць бліжэй да дзяўчат і углядаецца ў іх твары. Каліна няўпэўнена азіраецца па баках, Любава смела глядзіць у твар князю. Раман, спыніўшыся перад Любавай: «Цябе завуць Любавай? І ты спяваеш так, што рыбакі вар'яцеюць і ў роспачы кідаюцца ў дняпроўскія хвалі?» «Ха-ха!» – смяецца Любава. «Здаецца, яшчэ ні адзін не ўтапіўся, пане. Я князь Друцкі Раман. Ты верыш у прызначэнне, Любава, у вешчыя сны?» «Я веру ў Господа Бога. Ён у снах абвяшчае нам сваю волю». «Праўда», кажа Раман. «Вось уже каторы год мяне праследуе загадкавы сон. Спачатку я чую голас, які мяне некуды кліча, просіць дапамагчы. Мая душа ператвараецца ў анёла і ляціць далёка-далёка, ажно пакуль не апынаецца над морам. Там, у сіняй бездны, я бачу на дне дзіўную істоту, марскую зорку. Яна поўзае па пяску, растапырвае шчупальцы і просіць мяне: «О, анёле! Калісьці я была звычайнай нябеснай зоркай, але заглядзелася на сваё адлюстраванне ў вадзе і ўпала ў мора, ператварыўшыся ў жывую істоту. Малю цябе, вырвы мяне з акіянскіх глыбіняў і зноў прымацуй да крыштальнага неба». Раман замаўкае. «Любава, ты выканаў просьбу марской зоркі, княжа?» «Яшчэ не. Бо толькі пачуўшы, як ты спяваеш, я зразумеў сэнс вешчага сну». «Якая прыгожая казачка! Няўжо і сапраўды існуе такая рыбіна?» – кажа Каліна, не вытрымаўшы. Раман, кінуўшы гневны позірк на Каліну: «Ужо некалькі дзён я падплываю на чаўне да гэтага берага, слухай твои песні, але не асмельваюся загаварыць з табой, Любава». «Ой, князь такі нясмелы», – кажа Каліна. «Можа, у сне князь бачыў і цмока, які вартуе марскую зорку?» Раман да Каліны скрозь зубы: «Змоўч, дзеўка». Любава бярэ сяброўку за руку: «Не трэба, Каліна, не трэба». «Чаго ты хочаш, княжа?» «Няшмат. Дазволь мне бачыцца з табой, размаўляць, слухаць, як ты спяваеш». «Я не магу табе гэтага забараніць.
Прыходзь, калі хочаш, сёння да нас на вячоркі. Збярэцца шмат дзяўчат, можа, якая спадабаецца табе, і ты ўзнясеш яе на неба. Я ўжо знайшоў сваю зорку, Любава. Спадзяюся, не ўсе твои сяброкі такія злыя на язык, і кідае позірк на Каліну. Роман схіляе галаву ў ветлівым паклоне, сядае ў човен і разам з Богшам адплывае. Калі човен адплывае досыць далёка, Каліна кажа: «Яка ты даверлівая, Любава, каго ты слухаеш? Усё гэта хлусня, каб задурыць табе галаву. Што з табой, сяброўка?» Любава трымаецца за сэрца. Сэрца трапечацца, як у злоўленай птушкі. Рыбацкае паселішча. На лаўцы перад хатай сядзіць групка дзяўчат і спявае. Побач стаіць групка хлопцаў і перашэптваецца, паглядаючы на дзяўчат. Асобна стаяць Каліна з Любавай. Каліна трымае сяброўку за плечы і горача ў нечым пераконвае. Не падавай віду, што ты яго баішся. Проста не звяртай на яго ўвагі. «Думаеш, мне гэта лёгка зрабіць?» – кажа Любава. Вырываецца. «Пусці, лепей я схаваюся». «Не, князь адразу дагадаецца, што ён табе неабыякавы». Спевы раптоўна сціхаюць. Сярод дзяўчат і хлопцаў узнікае перапалох, чуваць галасы: «Князь, князь, зноў прыйшоў, ай да Любава, ай да прываражыла». Каліна кідаецца да хлопцаў і дзяўчат: «Рабіце, як я вам казала!» І тупнуўшы ногой: «Танчым!» хапае Любаву за руку і цягне танчыць. Гучыць імклівая музыка, хлопцы і дзяўчаты разбіваюцца па пары і пачынаюць танчыць. Каліна кружыцца сяброўка, і калі з'яўляецца князь Роман, ён неяк не можа падступіцца да сваёй выбраніцы. На ягоным шляху ўзнікае нібы незнарок то адна пара, то другая, потым хлопцы і дзяўчаты ўтвараюць карагод вакол Любавы, потым зноў разбіваюцца на пары, потым зноў водзяць карагод. Нарэшце князю ўдаецца схапіць Любаву за руку і прыцягнуць да сябе. Пара разлятаецца ўсё далей, пакідаючы князя і Любаву сам-насам у цэнтры нябачнага магічнага кола. «Чаму ты ўцякаеш ад мяне?» – зазірае Любаве ў вочы Роман. «Няўжо ты не разумееш, што наша сустрэча наканавана лёсам?» «Разумею», – кажа Любава, схаваючы вочы. «Тады чаму ты спрабуеш унікнуць лёсу?» «Бо ён цяжкі і горкі». «Няпраўда! Ён радасны і шчаслівы, бо мы кахаем адзін аднаго». «Так?» «Так», кажа Любава. Князь Роман абдымае Любаву, цалуе моцна-моцна, доўга-доўга, ажно пакуль іх не паглынае цемра. На беразе Дняпра, недалёка ад рыбацкага паселішча, праз месяц. Позні вечар. Да берага падплывае човен, з яго выходзяць два княскіх дружыннікі. «Здаецца, тут», – кажа адзін дружыннік. Азіраецца па баках: «Але дзеўкі пакуль няма». «Цьфу!» – незадаволена кажа другі. «Не па душы мне такія даручэнні князю палюбоўніц дастаўляць. Затое ўзнагарода нас чакае шчодрая». «А што цяпер будзе з той візантыйкай?» – кажа другі дружыннік. «Я чуў, наш князь атрымаў яе ў падарунак ад Льва Галіцкага. Можа, і Роман каму-нибудь яе падарыць?» «Не нашага розуму справа, табе не падорыць». Другі дружыннік нядобра усміхаецца. «А Феадора, мусіць, добра б нам заплаціла, каб мы новую княскую палюбоўніцу па дарозе незнарок утапілі». «Глядзі, каб цябе самого незнарок не утапілі з такія думкі», – кажа першы дружыннік. «Ціха, здаецца, ідзе». З-за дрэў паказваецца Любава з вузлом у руках. Услед за ёй бяжыць Каліна. «Любава, верніся! Любава, верніся! Не хадзі за мной, Каліна! Не хадзі за мной, гэта небяспечна! Апамятайся, сяброўка, што ты надумала, што ты робіш? Ах, Каліна, я ўжо даўно ні пра што не магу думаць, лячу як парушынка па ветру. Як у вір галавой ты ляціш», – кажа Каліна злосна. «Ён загубіць цябе, нацешыцца і выкіне з князькіх харомаў. Не ты першая, не ты апошняя». «Значыць, такі мой лёс. Каліна, я кахаю яго». А Машэка?»
А што я яму скажу, калі ён вернецца? Скажы, што Любава не варта ягонага пачуцця, калі зможа, няхай забудзе. А калі не зможа? Первый дружыннік: мы тут, дзеўка! Бывай, Каліна. Нечакана падбягае да сяброўкі і працягвае ёй бранзалетку Феадоры. Вазьмі на памяць. Паварочваецца і рашуча ідзе да чоўна. Дружыннік кажа, усміхаецца, заўважыш у руках Любавы вузел з адзеннем. Навошта табе гэты вузел, прыгажуня? Збіраешся насіць у княскіх харомах вясковыя лахманы? Раптам мне не спадабаецца ў харомах, і я захачу вярнуцца, кажа Любава з выклікам, і аддае вузел разгубленаму дружынніку. Другі дружыннік нядобрым позіркам глядзіць на Каліну. А можа, і сяброўку твою захопім? Паварочваецца да первого дружынніка. Навошта нам сведкі? Бярэцца за меч. Любава гневна: паспрабуй крануць яе хоць пальцам, і я не ўстану з каленяў, пакуль не выпрашу ў князя тваей смерці. Що, жартаў не разумееш? Прымырэчна кажа дружыннік. А потым ціха дадае: некая шалёная дзеўка. Первы дружыннік дапамагае Любаве сесці ў човен, другі дружыннік сядае ўслед за ім. Човен адплывае. Каліна сядзіць на беразе і плача, закрыўшы твар рукамі. Праз нейкі момант чуваць плёск вады, і з цемры паказваецца нос човна. Любава! Усхопліваецца радасна Каліна. Човен падплывае да берага, з яго выходзіць Яруня і Машэка. Яруня: Каліна, радасць моя! Каліна са страхам: Машэка! Яруня падбегае да Каліны і сціскае ў сваіх абдымках. Машэка тым часам выцягвае човен на бераг. Яруня пяшчотна да Каліны: ты што, плакала, дурнічка? Сцірае рукой слёзы са шчакі дзяўчыны. Мусіць, надта сумавала без мяне. Нічога, цябе зараз я суцешу. Паглядзі, якія падарункі прывёз. Бяжыць да човна за падарункамі. Вечар добры, Каліна, кажа Машэка здалёк. Калі ён добры, Машэка, адпавядае Каліна ціха. Яруня, вярнуўшыся з падарункамі: вось! Вымае з торбы, працягвае Каліне пацеркі, завушніцы, хусткі, каляровыя ленты і іншыя увасобленыя бесхістрасных жаночых мараў. Каб ты ведала, колькі грошай мы зарабілі! А які замак паставілі, цацачка, ужо амаль гатовы, толькі вежы узвесці. І з гонарам да сябра. Асабліва Машэка пастараўся. Не было яму роўных. Адзін вялізны барвені на гару сцягваў, камні абцёсваў, узрубы клаў. Сам князь прыязджаў на яго падзівіцца. Каб ён згарэў, той князь, разам са сваім замкам, не вытрымлівае Каліна. О, чым цябе князь угнявіў? Пытае здзіўленая Яруня. А потым жартаўліва: малады, прыгожы, дзеўкам падабаецца. Спрабуе ўшчыкнуць Каліну за бок, але дзяўчына ўхіляецца. Машэка падыходзіць да Каліны. Дзе Любава? Каліна заходзіцца плачам. Бяда, Машэка, страшэнная бяда здарылася. Няма з намі яснай зорачкі, салодкагалосай Любавачкі. Упаляваў яе чорны коршук і занёс у сваё паганае гнездо. Кажы па-людску, што здарылася? Пытае Яруня. Пакуль вы там замкі будавалі, малады князь пяшчотнымі слоўцамі ачмурыў галаву беднай Любаве і забраў да сябе ў палац. Калі? Крычыць нечалавечым голасам Машэка. Вось толькі што, двое дружыннікаў на чаўне яе павезлі. Машэка кідаецца да човна і спускае яго на воду. Пачакай, Машэка, я з табою, крычыць Яруня. Яруня ледзь успявае ўскочыць у човен, як човен знікае ў цемры. Каліна галосіць: а моя ж ты, сябровачка, што ж ты нарабіла? Ці разумееш ты, якое вогнішча расклала, якое няшчасце на нашыя плечы ўзваліла? Ля княжскага шатра на левым беразе Днепра князь Роман і Любава глядзяць на крэпасць, якая вырасла на процілеглым беразе. Крыху далей ад шатра накрытыя сталы, за якімі піруюць дружыннікі на чале з ваяводам Богшам. Роман узнёсла кажа: толькі цяпер я зразумеў, дзеля чаго пабудаваны гэты замак. Не за некіх там татар, якімі палохае мяне Богша, не дзеля таго, каб вакол замка потым вырас горад. Ён для цябе, Любава.
каб ты была ў ім гаспадыняй. Я баюся тоўстых сцен і цяжкіх дахаў, адмоўна махае галавой Любава. Дружыннікі за столом узнімаюць кубкі і крычаць: «Здароўя князя! Віват вояводу! За новы замак!» Роман, не звяртаючы увагі на крыкі дружыннікаў. «Ты, як і я, любіш свабоду, Любава, любіш жыццё!» Узяўшы рукі дзяўчыны ў свае рукі. «Я пакажу табе вялікі свет, Любава. Ён цудоўны, калі глядзець на яго закаханымі вачыма, а замак мы будзем вяртацца ў яго пасля нашых падарожжаў. Дай мне толькі сабрацца з думкамі, Роман, кажа Любава. Я ўсё яшчэ не магу зразумець, дзе я і што раблю. Нечакана чуваць нейкі шум, крык, лязгат зброі. Да княскага шатра прорываецца нібы раз'юшаны мядзведзь Машэка. Дружыннікі намагаюцца яго спыніць. Машэка ўзброены доўгім шастом, якім ён спрытна пракладае сабе дарогу да Любавы. Роман здзіўлена. А гэта што такое? Любава ўскрыклівае: «Машэка!» Міжволі робіць некалькі крокаў да Машэкі, але апамятаўшыся спыняецца. Машэка крычыць: «Любава, я прыйшоў па цябе!» Любава, правёўшы далонню ля вачэй: «Не, Машэка, не, я не хачу!» Адступае назад і хаваецца за князя Романа. Богша і дружыннікі, якія сядзелі за столом, усхопліваюцца, акружаюць князя з Любавай. Богша да дружыннікаў: «Схапіць яго!» Першы дружыннік, намагаючыся паступіць да Машэкі: «Ага, лёгка сказаць, схапіць!» Богша мочкі вымае меч і ідзе проста на Машэку. Некалькі разоў ухіляецца ад удараў шаста і ўрэшце па-майстэрску выбівае яго з рук хлопца. Машэка на імгненне губляецца. Богша прыстаўляе яму да горла меч, а дружыннікі накідваюцца і валяць хлопца на зямлю. Машэка рычыць: «Верні мне яе! Я заб'ю тебе, князь!» Богша запатыльна глядзіць на князя. «Што з ім рабіць, княжа?» Роман здзіўлена глядзіць на Богшу. «Ты не ведаеш, што рабіць са злачынцам, які ўзняў руку на князя?» Богша няўпэўнена. «Але я думаў», кідае позірк на Любаву, і потым ён вызначыўся ж пры будаўніцы крэпасці. «Пляваць мне на крэпасць!» кажа Роман абражана. «Каб нейкі мужик кідаўся на мяне з палкай!» робіць знак дружыннікам: «Забіць сабаку!» «Не, не, прашу тебе, Роман!» Любава падае перад князем на калені. «Даруй яму! Дзеля нашага кахання даруй! Я прашу тебе!» «Встань, Любава!» мягка кажа Роман. Дапамагае Любаве ўзняцца з каленяў. «Калі ты просіш, я дарую яму!» усміхаецца. «Дзеля нашага кахання я здатны і на больш неразумныя ўчынкі!» Богша да дружыннікаў: «Кіньце яго ў пораб, а калі астыне, выпусціце!» Дружыннікі ставяць звязанага Машэку на ногі і вядуць прэч, злосна штурхаючы ў спіну. Нечакана чуваць крыкі: «Трымайся, Машэка, я іду на дапамогу!» Ля шатра з'яўляецца запыханы Яруня з такім самым шастом, які быў у Машэкі. Роман: «Яшчэ адзін!» пераводзіць погляд на Богшу. «Ну, гэта ўжо занадта, воявода!» Яруня, ацаніўшы сітуацыю: «Ой, здаецца, я не туды трапіў, панове. А дзе частуюць тых, хто будаваў крэпасць?» Богша да дружыннікаў: «Взять яго!» Яруня кідае шэсць і ўцякае з усіх ног. Некалькі дружыннікаў бяжыць заслед за ім. У чорным лесе па дарозе брыдзе, не гледзячы пад ногі, Машэка. У разорваным адзенні, увесь ізбіты і акрываўлены. Нечакана з дрэва на яго скача разбойнік Гвозд з ножом у руцэ. Але прамахліваецца і падае проста пад ногі Машэку. «Пярун мяне забій!» хапаецца за нагу, выпусціўшы нож. «Праклятая старасць!» Машэка моўчкі глядзіць на старога разбойніка. «Што вылупіўся, дурань? Цякай, пакуль жывы!» «Ты хто?» пытаецца Машэка. «Хіба не бачыш? Царэўна несмяяная!» Не заўважыўшы ніякіх эмоцый на твары хлопца, працягвае. «Разбойнік я, Гвозд! Чуў пра такога?» «Чуў. Ты хацеў мяне забіць?» «А няго ж!
и забил бы, каб не подвернул ногу. Вставай. Машека подбирая нож и протягивая разбойнику. Ты что, сапраўды дурань? Здивленно пытается Гвоздь. Вставай и забей меня, дядька. Я гэтага хочу. Падае разбойніку другую руку. Гвозд, узнявшийся с дапамогай Машекі зямлі. Послухай, хто з нас з дуба зваліўся, ты ці я? Бяры нож. Настойліва прымушае разбойніка ўзяць нож. Гвозд, адвёўшы руку за спину, разглядывая Машеку. Хлопча, табе даводзілася бачыць, як вуж спрабуе праглынуць балотную чарапаху? А як лисица задираецца з медвядём? С таким же поспехом я могу забить такого осилка, як ты. Давай разыдемся по-доброму. Коли ты не забьешь меня, я забью тебе, Гвозд. Выбирай. Перахоплівая нож правой рукой. Вось, гэта ўжо больш разумнае рашэнне. Хотя асабіста для мяне непрыемнае, кажа Гвозд. Лепш забіваць, чым быць забітым. Такі закон лёсу. Давай прысядзем і душевна пагутарым. Што здарылася? Не твоя справа. А я і так ведаю. Некая спрытная баба наставила табе рогі. Змоўч! И Машека имкливо приставляя нож до горла разбойника. Я молчу, только скажи, что это неправда. Машека моўчки опуская нож. Вось бачиш, каже Гвозд, давай все-таки присядем. Гвозд и Машека сядают на поваленное древо. Як тебе зовут, хлопча? Машека. И ты просил забить тебе, Машека? А ці не лепей было б забіць яе, яго, усіх, хто быў сведкам твоей ганьбы? Я спрабаваў забіць князя. Дружыннікі схапілі мяне, звязалі і кінулі ў пор, потым выпусцілі па яе просьбе. І ты здаўся? Адступіўся пасля першай няўдалай спробы, не зрабіў другой, трэцяй, дзесятай, не абвінаваціў у сваіх няшчасцях увесь род чалавечы і не спрабаваў яго вынішчыць? Ты пра што, стары? Калісьці наіўным шчанюком я таксама прыпоўз у лес залізваць раны, нанесёныя маімі суродзічамі. Кроў біла мне ў галаву, грудзі разрываліся ад гневу. Я не мог зразумець, як такія рэчы здараюцца ў Божым свеце. Але цяпер я нават удзячны тым лотрам, бо дзякуючы ім мне адкрылася вялікая таямніца. Свет аблудны і нікчэмны, і сам Бог прагне яго знішчэння. Азірнуўшыся па баках таямнічым шэптам. Машека, я чуў голас. Сам Гасподь звярнуўся да мяне і папрасіў выканаць адну непрыемную, але вельмі патрэбную працу, бо хоча стварыць новы дасканалы свет, але ён хоча, каб самі людзі дапамаглі яму знішчыць свет стары, поўны гвалту, хлусні і здрадаў і шуканстваў. Господь набирает черных анёлов, сынок, разбойников, забойцев. Мы потопим старый свет у крови и с Божьей допомогой збудуем новый, счастливый свет. Тут, на землі, пытается Машека. Тут, на землі, не на небе, як вучать нас попы. Ты упевнений, що ти чув голос Господа? Машека, у таких справах не помиляются. Клянуся на святым крыжы. Чорные анёлы. Я пачинаю разуметь тебе, дядька. Возьми меня в свою ватагу, атаман. Да. С ватагой проблема, сынок. Многие приходили до мяне, каб стаць разбойнікамі, але адныя неўзабаве паўцякалі, нарабаваўшы золата, каб у далёкіх краях зрабіцца заможнымі паважнымі людзьмі. Іншыя вярнуліся дадому, спатоліўшы прагу асабістай помсты. Ну і, вядома, былі няздары, якія далі сабе злавіць княскім дружыннікам і павіслі на бярозавым суку. Непрыкметна, на старасці гадоў я застаўся зусім адзін.
Цяпер, кажа Машэка цвёрда, нас будзе двое. Ты готовы замацаваць свае словы крывавай прысягай разбоўнікаў, пасля якой няма вяртання назад? Гатовы, дзядзька. Тады кляніся, што заб'еш першага з чалавека, які з'явіцца на гэтай дарозе. Ці то будзе заможны купец, ці галодны жабрак, нямоглы старац, ці маленькі хлопчык, мужчына з азызлым тварам, ці прыгожая кабета. Кляніся! Машэка, павагаўшыся, клянуся. О, цяпер сядзі і чакай. Ты мне падабаешся, хлопча. Зычу, каб на гэтай дарозе з'явіўся сёння найгоршы прадстаўнік роду чалавечага. Машэка і Гвозд сядзяць і чакаюць. Неўзабаве чуваць нечыя крокі і прыглушаны голас. Чуеш? Пытае Гвозд. Нядоўга ты чакаў. Господу не церпіцца выпрабаваць цябе ў справе. На дарозе паказваецца постаць манаха Аўрамкі. Да д'ябла! Монах! Не пашанцавала табе, хлопча. Уважліва глядзіць на Машэку. Можа, адступішся? Машэка адказвае чужым голасам. Не. Якая цяпер розніца? І ўзнімаецца на ногі. Абрамка бубніць словы псальмы. Не збаішся страху начного, ні стрелы, што ў дзень пролятае, ні пошасці, што ў цемры ходзяць, а ні пошасці, што нішчыцца поўдні. Упадзе 1000 побач з табою, 10 000 праваруюць ад цябе, але да цябе не наблізіцца, толькі глядзьмеш вачыма тваімі, убачыўшы помсту безбожнікаў, бо сказаў ты, Господь, надзея моя, сваім наказвае пра цябе, ахоўваць цябе ўсіх дарагіх. Заўважвае Машэку здрадна. Машэка! Як добра, што я цябе сустрэў! Базліва азіраецца ва баках. Кажуць, у гэтым лесе водзяцца разбойнікі. Вітаецца з Гвоздом. Мір табе, добры чалавек. Потым да Машэкі. А дзе твая прыгажуня Любава? Вы ўжо згулялі вяселля? Машэка моўчкі падыходзіць да манаха і ўсаджвае нож яму ў жывот. Аўрамка. Чаму? І бездыханна падае на зямлю. Зух ты, Машэка, кажа Гвозд. Ён цябе ведаў? Яму падалося. Машэка, як заварожаны, глядзіць на акрываўлены нож у сваей руцэ. Гвозд торгае Машэку за руку. Уцякайма, хлопча! Апошнім часам па дарозе шныраць князькія дружыннікі. Гвозд і Машэка знікаюць між дрэваў. Дзяўчынка ва ўсе вочы глядзіць на Аўрамку, уражаным ягоным аповедам. Машэка забіў цябе? А потым ты ўваскрос, як Христос? Не вытрымлівае і дакранаецца да Аўрамкі рукой, каб упэўніцца, што размаўляе жывым чалавекам. Не бойся, ты размаўляеш не з прывадам. Відаць, у апошні момант Машэка ўсё ж забагаўся, і удар атрымаўся недакладным, а потым мяне падабралі князькія дружыннікі. Так ці інакш Гасподь не дапусціў маёй смерці. Скажы, Аўрамка, а калі б Любава не здрадзіла Машэку, ён ніколі б не пайшоў у разбойнікі? Душа чалавека як возера, кажа задумліва Аўрамка. Зверху плешчыцца чыстая вада, а на дне тоіцца бруд. Наляцела віхура, скалыхнула возера і вынесла бруд на паверхню. Так сталася і з Машэкам. І, відаць, бруду на дне ягонай душы таілася шмат. А бывае, пражыве чалавек усё жыццё ў спакоі, так і не даведаўшыся, якія зварочныя сілы хаваліся ў глыбіні яго душы.